Заканчвалася 16 стагоддзе. Еўрапейскія календары адлічвалі яго апошнія гады. Стагоддзя Францыска Скарыны, Міколы Гусоўскага, Канстанціна Астрожскага і Мікалая Радзівіла Чорнага, Боны Сфорца і Стэфана Баторыя. Стагоддзя, што дало нашым продкам і новую дзяржаву, і новую веру. Яно заканчвалася, але не адыходзіла ў нябыт. Бо заўжды ёсць той, хто парупіцца пра гісторыю роднай зямлі, пра памяць сваіх нашчадкаў. Будучы гісторык, паэт і пісьменнік Мацей Страйкоўскі нарадзіўся ў 1547 годзе ў польскай Мазовіі, у сям'і збяднелага шляхціча. Таму здольны юнак спасцігаў навуку не ў лепшых універсітэтах Еўропы, а толькі ў мясцовай парафіяльнай школе. Зрэшты, будучыня пакажа, што пры празе ведаў і сама адукацыя можа быць не горшай за падуанскі дыплом. Вялікае княства Літоўскае Мацей Страйкоўскі упершыню трапляе, калі яму споўнілася 16. Юнак паступае на вайсковую службу, дзе правядзе доўгія 10 гадоў. З часам асноўным заняткам Страйкоўскага становіцца выведка на карысць Вялікага княства Літоўскага. З гэтай мэтай ён наведае і Маскоўшчыну, і Інфлянты, а пазней і Асманскую Турэччыну. Пра гэты перыяд жыцця Страйкоўскага нам вядома няшмат. Аднак відавочна адно: прагны да творчасці розум маладога чалавека не мог задаволіцца сціплымі забавамі жаўнера. З-пад ягонага пяра выходзяць дзве паэмы. Першая «Ганец цноты» была выдадзена ў Кракаве ў 1574 годзе і прысвячалася валадарам Польшчы і Вялікага княства Літоўскага. Наступная пра пачаткі і справы рыцарскага слаўнага народа літоўскага была створана ў 1577 годзе і засталася толькі ў рукапісе. Апавядала пра ранейшыя падзеі ў нашым гаспадарстве і асноўвалася на вядомай хроніцы быхаўца. Яго пяру належыць паэма «Бітва на Улі», прысвечаная разгрому маскоўскага войска ў 1564 годзе. Дзякуючы гэтай паэме мы можам удакладніць некаторыя звязаныя з гэтым вайсковым трыумфам нашай зброі акалічнасці. Гэтая паэма удакладняе такі вядомы сюжэт пра смерць маскоўскага воеводы Петра Шуйскага ад рукі простага беларускага селяніна. Усё гэта так, менавіта просты селянін, літвін з вёскі Іванск пазбавіў жыцця маскоўскага воеводу, правадыра захопнікаў, але гэты селянін потым быў пакараны гетманам Радзівілам за тое, што ён абрабаваў забітага. Вось такая дэталь, якую мы маем дзякуючы Мацею Страйкоўскаму. У 1578 годзе ў Кракаве пад прозвішчам Александра Гваніні выйшла праца на лацінскай мове «Апісанне еўрапейскай сарматыі». Мацей Страйкоўскі адразу ж абвінаваціў свайго колішняга камандзіра, што той прысвоіў рукапіс і апублікаваў яго пад сваім прозвішчам. Апісанне еўрапейскай сарматыі складаецца з 200 лістоў і багата праілюстраваная. Кніга змяшчае гісторыю і геаграфію Польшчы, Вялікага княства Літоўскага, а таксама інфлянтаў, Русіі ды Масковіі. Заканчваецца праца апісаннем пахавання Жыгімонта Аўгуста 1574 года.
Дарэчы, вельмі цікавая справа з абвінавачваннем з боку Страйкоўскага свайго камандзіра Александра Ваньіні у прысваенні яго працы. Ну, трэба сказаць, што пасля аналізу сучасных гісторыкаў гэта абвінавачванне не падтрыманае, не знайшло пацвярджэння, таму што сапраўды у працы Ваньіні шмат выпісак з працы Страйкоўскага, шмат цытатаў, шмат матэрыялаў з працы Страйкоўскага, але ў тыя часы гэта было нормай. Перапісваліся адзін у аднаго, але ў Ваньіні ёсць шмат і новых уласных матэрыялаў. Так што гэта справа рассуджаная нашчадкамі на карысць Ваньіні. Адна з вельмі істотных вартасцяў хронікі Гваніні у тым, што яна багата ілюстравана высокаякаснымі гравюрамі. Я памятаю, што проста з хваляваннем гартаў гэтую кнігу, яе кракаўскае выданне 1581 года у Лёнданскай беларускай бібліятэцы імя Скарыны. Дарэчы, менавіта ілюстрацыі, дарэчы, менавіта выявы нашых вялікіх князёў з хронікі еўрапейскай сарматыі цяпер шырока друкуюцца ў гістарычнай літаратуры, у школьных падручніках нават. Але найбольш вядомай стала хроніка польская, літоўская, жамойская і ўсёй Русі, выдадзеная ў 1582 годзе. Гэта была сапраўдная праца жыцця Мацея Страйкоўскага, што абагульняла ўсе ягоныя гістарычныя напрацоўкі. Мацей Страйкоўскі абапіраўся не толькі на ранейшыя летапісы, як вядомыя сучасным даследчыкам, так і тыя, што не дайшлі да нас, але выкарыстоўваў шмат рукапісаў і дакументальных матэрыялаў з бібліятэк сваіх апекуноў, магнацкіх радоў Хаткевічаў і Алелікавічаў. Хроніка польская, літоўская, жамойская і ўсёй Русі стала першай працай па гісторыі нашага гаспадарства, што выйшла ў друкаваным выглядзе. Ён спрабаваў зраўнаць, сумясціць два важныя міты сярэднявечнай Польшы, сярэднявечнай Літвы, міф сармацкі па паходжанні шляхты ад сарматаў і міф рымскі пра тое, што нашчадкі літовіскай, жмуцкай шляхты прыбылі з Рыму. Ён гэта апісаў так, што калі група шляхты прыехала у Літву з Рыму, яна сустрэлася там з сармацкім насельніцтвам і была гэтым насельніцтвам асіміляваная. То есть два важнейшых ідэалагічных міфа шляхты Рэчы Паспалітай былі спалучаныя. Прадаўжальнік справы старажытных летапісцаў, ён стаў першым гістарыёграфам Вялікага княства Літоўскага. На жаль, пан Бог не даў яму здароўя такога ж моцнага, як і ягоны розум. Паляк па паходжанні, але сэрцам ліцвін, Мацей Страйкоўскі згас, маючы толькі 43 гады. Шмат часу яго не лічылі сур'ёзным аўтарам. І толькі пасля карпатлівай працы, ацэначнай працы сучасных гісторыкаў, творы Страйкоўскага былі прызнаныя важнымі гістарычнымі крыніцамі, і гэта сапраўдны храніст, які карыстаецца папулярнасцю і сёння, якога і сёння сучасныя гісторыкі пастаянна цытуюць і на якога спасылаюцца. А неўзабаве скончылася і гісторыя 16 стагоддзя. Наперадзе наша гаспадарства чакаў новы час, і значыць і новае выпрабаванне і новыя героі. Але якім яно стане для нас новае 17 стагоддзя?